бегала і ў дзверы грукала. О, добрага ранку, сябры! Які ён добры, калі ў нас Лесік згубіўся! Паслухай, а можа яго іншапланетяне таго? Што таго? Выкралі для сваіх іншапланетных даследаванняў. Гаворачы заяц, унікальны экземпляр. Не выдумляй, Кася. Я не выдумляю, я констатую факт. Ну вось дзе ён можа быць з самага ранку? О, а вось і наша згуба асабістай персонай. Салют усім. Лесік, з табой нешта здарылася? Мне дрэнна. Так, вочки чырвоныя. Ты плакаў? Хто цябе пакрыўдзіў? Іншапланетяне, я ж казала. Якія іншапланетяне, Кася? А можа, ты дыму наглытаўся? Які жах! Наш Лесік пажар тушыў. Ой, голова кружится, як на каруселі. Дакладна, усе сімптомы атручэння чадным газам. А дзе гарыць? Трэба пажарных выклікаць. Марго, тэлефануй. Правільна. Ды не трэба нікога выклікаць. Нічога нідзе не гарыць. З чаго вы ўзялі? Ну ты ж сам сказаў, што табе дрэнна. Слухайте, дайте просто поляжать и адысці. Адысці ад чаго? Ой, вы не уяўляеце, як я хваляваўся, калі на Гарры Поттера чараўнікі-злачынцы напалі. Гарры Поттера? Ага. Дык ты фільм глядзеў. По камп'ютары адарвацца не мог. І колькі гадзін ты адарвацца не мог? Амаль усю ноч, уяўляеце? Ну і ну. І што будзем рабіць, Маргоша? Як што? Мы з табой гледачамі мульцік глядзець. Ой-о! А табе прагляд забараняецца. Чаму гэта? Я, можа, таксама хачу мульцік глядзець. Хворым нельга. Нельга. А я што, хворы? Хворым. А чым? Хвароба твая няпростая, камп'ютараманіяй завецца. І ад гэтай хваробы, Лесічак, сон лепшыя лекі. Правільна я кажу, калега? Менавіта так, калега. І таму спаць. Але я... Ніякіх але. Кладзіся. Доўгі дзень. А мы мульцік глядзім. Так, перамяшаем. І на тварыкі гэтую кашыцу намазваем. Ой, здорова. А што гэта вы робіце? У прывідаў будете маскіравацца? Ты спі. Спі. Да не хочу я болей спаць. Я таксама з вами прывідам буду. Неабходна яшчэ прасціну белую ўзяць. Я зараз прынясу. Ляжаць! Табе што было прапісана? Сон! Вось і спі. Але дзяўчынкі... Ніякіх але, вочы закрывай. Спі, кажу. Лёгкі дзень, доўгі дзень. Давай. А мы, Кася, працягваем. Нам яшчэ неабходна на высокай платформе пахадзіць, каб паходка стала прыгожай. По якой платформе? Чыгуначнай? Нічога смешнага. У японак абутак такі на высокай платформе, вось. А, дык вы пад японак маскіруецеся. Так бы адразу і сказалі. Асі-сясь. Лесік, ты будзеш спаць ці не? Не буду. Я вам лепш палачкі для прычосак прынясу. У Японіі так носяць, я чытаў. Палачкі? Ну, добра, нясі. А вы пакуль мульцік паглядзіце. Ага. Конічіва, што азначае прывітанне па-японску. Вы сталі ну зусім як японская дзяўчынка і японскі заяц. Сікоку. А вось адкажыце мне, як яшчэ называюць Японію? Краінай узыходзячага сонца, правільна? А чаму яе так называюць? Просто з усіх краін свету жыхары Японіі першымі бачаць раніцу і сустракаюць сонейка. А я ведаю, што жыхары Японіі вельмі любяць кветкі. Так, у іх нават спецыяльная традыцыя існуе.
Ханамі называется, что означает любование кветковыми древами. У Японии нават по тэлебачанню абвяшчаюць, што і калі квітнець пачынае. Здорово! Поважаныя гледачы, нагадваю вам, что спочатку у нас у Японии мы любуемся сливой, затем сакурой, потом начинают квітнець тюльпаны, ландыши. И нават час, калі самыми прыгожими сланешниками у Японии можно полюбоваться, расскажут по японским телебачанню. А мне подобается такая традиция. А что яшчэ цікавага ёсць у Японии? Шмат чаго. Напрыклад, вы вышли гулять без парасона, а тут дожджик пачаўся. Что будете робить? Як што? Вернемся за парасонамі. Не трэба вяртацца. А что трэба? Усяго толькі знайсці бліжэйшую вазу з парасонамі, якіх на японскіх вуліцах шмат. Значыць, узялі любы парасон, а потым, калі дожджик скончыўся, пакідаем яго у бліжэйшай вазе? Менавіта так. Клас! А яшчэ я чытала, што ў Японіі можна сустрэць марозіва з незвычайным смакам. Гэта якім? З рыбай, з мядузамі, са смакам часнака. Ой! Просто японцы, Кася, любяць эксперыментаваць і нават з марозівам. Малайцы! Нічога не скажаш. Але ўсё ж такі мне беларускае, салодзенькае марозіва болей даспадобы. Вось бы зараз ім паласавацца і мультик паглядзець. А я аб гэтым паклапаціўся. На падносе бярыце. О! Частуйцеся, дзяўчынкі. Ой! Дзякуй, Лесічак, нам вельмі прыемна. Ой, небаслу! Асалода! А зараз мы подводим вынікі адной з папярэдніх разважалак ад Алены Акуліч з Мінска. Вось як яна гучала. Это не животное и не человек, это предмет. Он помогает вам связаться с человеком, который на другом конце света или далеко от вас. Он бывает двух типов: кнопочный и сенсорный. Но он работает и с интернетом, и без. І вы, сябры, вядома здагадаліся, пра якую рэч расказвала Алена. Гэта телефон. І першымі нам даслалі лісты з правільнымі адказамі, з малюнкамі, а значыць, сталі нашымі пераможцамі. Сабіна Фядотова з аграгарадка Крапіўна Аршанскага района, Крысціна і Роман Казіцкія з вёскі Старыя Валасовічы Лепельскага района. А таксама Даниил и Вероника Надины з вёскі Мінкавічы Камянецкага района, Анастасия Пекарская со Слонима, Иван Верамейка со Слуцка, Женя Гусінец з Гомеля і Палінка Церэшка з Івацевічаў. Мы віншуем вас, сябры, чакайце ў хуткім часе бандэролі ад нас і часопіса «Рюкзачок». І яшчэ, дзяўчынкі і хлопчыкі, не забывайцеся ў сваіх лістах пісаць свой хатні адрас з індексам. Гэта каб мы ведалі, куды адпраўляць вам падароначкі. Так. Спадзяемся, вам з намі сёння было цікава. А яшчэ весела. І пазнавальна. Мы стараліся. А зараз развітваемся і жадаем усім добрага дня. Не забывайцеся, мы сустрэнемся, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Не праспіце!